Адкуль грошы ў шляхты? Вядома, з зямлі. Там працуюць сяляне, адрабляюць цяжкую паншчыну, а пасля тых сялянаў шляхціц яшчэ прымушае купляць і піць ягоную ж гарэлку, бо ў пана манаполія на яе вытворчасць, права прапінацыі. Вось і ўвесь сакрэт. А тыя грошы дурны шляхціц пасля ў карты прайграе і залезе ў пазыкі па вушы. Чулі такое? Гэта спрошчаны падыход, папулярны ў савецкай гістарычнай літаратуры. А як там было насамрэч? Мяне завуць Васіль Калач. Сёння пагаворым пра тое, скуль жа ў шляхты грошы. Ці шмат зарабляў сярэдні шляхціц, што такое фальварак, а скуль шалёныя капіталы радзівілаў, вішневецкіх сапегаў. З мяне расповед, ад вас лайк і падпіска. Гэта ж не цяжка. Для пачатку нагадаем, адкуль у шляхціца зямля. Яе ён атрымаў за свае заслугі вайсковыя, як правіла, або атрымалі яго продкі ды перадалі ў спадчыну. Зямля, вядома, не пустая, на ёй жывуць сяляне. Як зямля шляхецкая, сялянін адпрацоўвае паншчыну. Пра гэта мы казалі ўжо ў 2 выпусках пра прыгон. 1, 2, 3 дні на тыдзень з канём ці без, нормы гулялі туды-сюды, а з часам узмацняліся. Сярэдні шляхціц можа мець вёску, а можа некалькі. Там стварае фальварак. Такі гаспадарчы цэнтр прыцягнення, куды сяляне ходзяць на працу. Там стайні, амбары, хлявы, усё вось гэта. Шляхта галота, пра якую мы таксама неяк распавядалі, не мела нават гэтага. Іхны побыт мала розніўся ад сялянскага, а даходы, хіба калі чалавек на вайну паедзе, то нешта заробіць. Іншы полюс гэтай гісторыі – магнацкія гаспадаркі. Патоцкія ці радзівілы мелі не толькі сотні вёсак, але і прыватныя гарады. Зямлі прыгонных там было проста мора, адпаведныя даходы фантастычныя. Таму і кажуць тагачасныя алігархі. Дробная і сярэдняя шляхта, асабліва ў крызісныя гады Рэчы Паспалітай, трапляла ў пазыкі, ды часта мела расплочвацца сваімі дварамі. Таму іхная зямля папаўняла зямельны фонд магнатаў. Як бы цяпер сказалі, гэта знішчэнне сярэдняга клясу, калі багатыя стаюць багацейшымі, а бедныя бяднейшымі. Калі казаць пра фальварак, скажам, сярэдзіны 16 стагоддзя, яшчэ да страшных катастрофаў стагоддзя 17, то справа выглядае так. Усяго 5% даходу шляхціца – гэта чынш, грашовы падатак з сялянаў, якія жывуць на яго зямлі. Мізер, таму паншчына, адпрацоўкі рукамі і нагамі, значна выгодней. 25% гадоўля быдла, кароваў, авечак, козаў і 70% – гэта збожжа, пшаніца і жыта. Да гэтай хлебнай тэмы мы яшчэ вернемся крыху пазней. Мудрыя польскія гісторыкі нават вылічылі месячны даход сярэдняга шляхціца уласніка пары вёсак. З тых злотых пералічылі на сучасныя, а мы ўжо пералічылі на даляры. Ну і 2,5–3 тысячы даляраў на месяц. І гэта ж на ўсю немалую сям'ю. Шок, праўда? У цябе вёскі, прыгонныя, свая дзяржава ў дзяржаве, а даход сярэдняга айцішніка. Але справа ў тым, што падаткаў ты не плаціш, бо шляхціц з гербам. Сваім работнікам ты таксама не плаціш. Усё патрэбнае пад рукой, вось яно побач гадуецца. Хлеб свой, рыба і дзічына свая, драўніна наабапал са свайго лесу. Гліна і камень тое самае. За электрычнасць і інтэрнэт плаціць не трэба. Нават воск для свечак, мэблю, цвікі ці мыла могуць зрабіць тут жа. Спраўнага селяніна шляхціц мог зрабіць майстрам на ўсе рукі або мець такіх некалькі. Шаўцоў, кавалёў, ганчароў. Нават атрамант і порах можна рабіць на месцы. Адпаведныя рэцэпты былі ў гаспадарчых кнігах ажно да пачатку 20 стагоддзя. Сэнс у тым, каб больш прадаваць і мінімальна купляць. Шляхецкая гаспадарка – гэта найчасцей замкнёны і цалкам аўтаномны арганізм, які выжыве нават пасля лакдауну і зомбі-апакаліпсісу. Такім чынам, тыя 2–3 тысячы даляраў зверху маглі ісці на прыемныя эксклюзіўныя радасці. Паясы, шаблі, кнігі, падарожжы. А калі няма ці не хапае, дык ці яно табе трэба, га?
Але вернемся да хлебных справаў. Чаму жыта і пшаніца асноўныя крыніцы даходу? За 16 стагоддзе праз рост насельніцтва і гарадоў хлеб на еўрапейскім рынку падаражэў на 400%. То бок, мець зямлю, на якой расце хлеб, гэта як мець нафтавую свідравіну. Наш хлеб ішоў праз парты – Рыгу, Гданьск, Каралявец на заходнія рынкі. Таму фальваркі, якія былі пры рэках, тагачасных магістралях, былі адразу ў лепшым становішчы. Яны цалкам маглі прадаваць на экспарт. А вось недзе ў глушы, там ужо на ўнутраны рынак. Мы ім хлеб, а яны нам што? Не толькі селядзец, цукар, каву, брытанскае піва ці модныя экіпажы. Самі грошы. Менавіта з гэтай прычыны у нашай зямлі дагэтуль ляжаць срэбрныя залежы ў выглядзе скарбаў. Галандскія, нямецкія, гішпанскія талеры ў нас так і называлі збажовыя талеры, бо плацілі іх за збожжа. Ужо ў 17 стагоддзі кошты на збожжа пайшлі долу. А асабліва пасля паўночнай вайны, калі маскавіты перабілі ў нас хлебны рынак, бо самі выйшлі на Балты, куды абрынулі кошты. А збожжа пайшло на тую самую праклятую гарэлку. У нас была адмысловая серыя пра алкаголь. Гляньце, калі цікава. На экспарт, канешне, ішла і драўніна, якой тут было амаль невычарпальныя запасы. У заходняй Еўропе тамтэйшыя рэліктавыя пушчы вырубілі значна раней. Ці вось, напрыклад, паташ. Што? А гэта такі хімічны рэагент, які здабывалі з драўлянага попелу, палілі лес або якія абрэзкі ці старыя бочкі, і гэтая трасца прыдатная для вырабу фарбаў, мыла, шкла, гэтак далей. Саму тэхналогію, дарэчы, з ВКЛ пасля пазычылі. Скралі маскавіты, а іхны Пятрушка I увёў на выраб паташу дзяржаўную манаполію, а хто не згодны, вечныя катаржныя працы, бо выгадна было. Слухайце, няўжо ў шляхты не было іншых ідэяў, як зарабіць грошы? Адно хлеб ды лес. Былі, канешне, прычым не заўжды легальныя. Фальшарства манеты, напрыклад. Так яно сувора каралася, але як маеш свой двор, а лепш замак, рабі. Толькі знайдзі якога майстра, пажадана немца, каб прыгожа было. Хто спраўдзіць? То ж трэба замак штурмам браць. Было і такое. А вось каб легальна весці бізнес, гандляваць соллю ці селядцом, займацца ліхвярствам, даваць грошы пад працэнт, было праблемненька. Бо гэтак ты перастаеш быць шляхціцам і стаеш купцом, месцічам ці, крый Божа, рамеснікам. А гэта ж нібы хамавы сыны. Але нават тут быў калідор магчымасцяў. Ты мог стаць купцом, страціўшы шляхецтва, зарабляць капіталы, але твае дзеці, напрыклад, вяртаючыся да зямлі, маглі шляхецтва аднавіць. Схема працавала і ў адваротны бок. Купцы і месцічы часам выпрошвалі сабе шляхецтва ў караля і сойма, каб падняцца на прыступку вышэй. Не толькі нашыя мясцовыя, але і заезджыя з якіх-небудзь інфлянтаў ці прусаў. Прыехаў як гандляр, зарабіў грошы, пасля стаў шляхціцам, набыў зямлю, і твае дочанькі ўжо завідная партыя. 18 стагоддзе, часы Сасаў і Панятоўскага, вельмі кантраснае. З аднаго боку рэформы, новыя тэхналогіі ды віды вытворчасці, парцаляна, шкло, дываны, папера, ўсё гэта ўмелі рабіць ужо тут. Не трэба гнаць з захаду. З іншага боку, цяжкая цень мінулага і колішніх вялікіх прыбыткаў з зямлі нікуды не знікла. Ну, бацькі ж так рабілі, чаму мы не можам? Таму зямлю здавалі ў арэнду, а арендатары з сялянаў выціскалі апошнія сокі. Так, напрыклад, вынікла сумна вядомае крычаўскае паўстанне ў валоданнях радзівілаў. Пра тое, што стала з яго арганізатарамі, я казаў у відэа пра жорсткасць і пакаранні. Дадамо, што зямельным алігархам было выгодна трымаць сялянаў пры зямлі ды не выпускаць у гарады, дзе тыя маглі рабіць свой бізнес ды рухаць прагрэс наперад. Карацей, замкнёнае кола. Але цікавыя праекты ўсё ж былі. Напрыклад, урэцкае шкло. Сапраўдныя творы мастацтва з гутаў радзівілаў. Сюжэтныя кубкі, шкляніцы, шык.
Ці вядомая гісторыя пра слуцкія паясы. Радзівіл Рыбанька запрасіў да сябе Яна Маджарскага, які вучыўся залаташвейнаму майстэрству ў Канстанцінопалі. Той зрабіў яму мануфактуру, а сам стаў упраўляючым дырэктарам. З часам купіў сябе сядзібу пад Слуцкам за 30 000 злотых ды ўзяў у арэнду тую самую фабрыку паясоў, дзе пачынаў як наёмны спецыяліст. Вынікам стаў сам феномен слуцкіх паясоў. Вяршыня сармацкай моды і стылю. Ці было гэта прыбытковым? Сумнеюся. Аднак для Радзівілаў гэта было пытанне прэстыжу, а прэстыж гэта таксама інвестыцыя. Каштоўны пояс ты можаш не толькі прадаць, але і падарыць, а значыць, перацягваеш чалавека на свой бок, ён табе і дапаможа, і на сойме правільна прагаласуе. Правільна? Былі і цалкам рацыянальныя бізнес-праекты. Напрыклад, Агінскі канал, які злучаў Шчару з Ясельдай, а значыць даліну Нёмна з Прыпяццю. Справа была ў тым, каб з дапамогай каналу аб'яднаць гандлёвыя шляхі паміж Балтыкай і Чорным морам, ды не быць залежнымі ад партовага Гданьску. А чаму Агінскі канал? Бо гэтым мегапраектам займаўся Міхал Казімір Агінскі, які марыў пра эканамічны пад'ём Рэчы Паспалітай. А на Палесе ўжо тады будаваў дарогі ды займаўся меліярацыяй. Дарэчы, калі цікавы асобны выпуск пра стары русінскі род Агінскіх, пішыце ў каментарах. Зробім! Спосабаў зарабіць было насамрэч яшчэ вельмі і вельмі шмат, бо тут я распавядаю толькі пра асноўнае. Ад здачы ў арэнду корчмаў і млыноў да зараблення праз гульню ў карты, як граф Валіцкі, які не спускаў, а зарабляў грошы за картачным сталом. Ужо бліжэй да скону Рэчы Паспалітай спосабы заробку выхадцаў са шляхты сталі больш размаітымі, а людзі больш мабільнымі. Так Тадзеуш Касцюшка меў працаваць гувернёрам, вайскоўцам, а пазней дык наогул шукаць долі за акіянам. За часамі расійскага панавання далёка не ўсе, нават магнацкія сем'і, змаглі ўпісацца ў новую рэчаіснасць. Тыя ж Радзівілы былі вымушаныя вырубаць лес на продаж, тую ж Налібогскую пушчу, а на пачатку 20-го стагоддзя дык і наогул распрадаваць сваю фамільную збраёўню. Даспехі, шаломы, мячы. Усё гэта прадавалася на заходніх аўкцыёнах і зараз раскіданае па свеце. Іншыя, больш спраўныя, запускалі свае паравыя млыны, вінакурні, цукровыя заводы або нават стваралі бізнес-канцэрны, як Сапегі. Гляньце, у нас быў пра іх асобны выпуск. Але генеральна час фальваркаў ды шалёных грошай з зямлі незваротна мінаў. Добра гэта ці дрэнна? Як думаеце? Пішыце ў каментарах. Пачытаем, а мо і паспрачаемся. На сёння ўсё. За лайкі, падпіскі, данаты, чалом б'ю. Гонар і годнасць!